Литва официально проинформовала белорусскую амбассаду у Вильни про закрытие мяжи и выказала протест у связи с порушением поветренной просторы краины. Литовская МЗС назвала инциденты с метеозондами, что запускают с территории Беларуси, гибридную атаку и закликала уладу у Менску неоткладно здійснить заходы, как перадухилить их. Тем часом закрытие мяжи и запуск поветренных объектов прокомментовал мясцовым журналистам кіраўнік литовского департаменту дзяржбяспекі. Мы разумеем, які ўплыў яны аказваюць на нашыя пастановы, нашых пасажыраў і грамадскасць. Усе мы ў напружанні. Не сумняваюся, што Беларусь ведае, што цяпер адбываецца. Яны разумеюць, і Менск выдатна ацэньвае сітуацыю, але мы не можам дакладна сказаць, якая ў гэтым выпадку мэта. Учора Литва пасля чацвёртага запар запуску з боку Беларусі дзясяткаў метеазондаў з кантрабандай закрыла апошнія пункты пропуску на беларускай мяжы. Улады заявілі, што пастанова прынятая на няпэўны тэрмін. Пазней праз пункт Медзінінка і Каменны Лог пачалі прапускаць грамадзянаў Еўразвязу, уладальнікаў літоўскага дазволу на жыхарства і асобаў, што едуць транзітам у Калінінградскую вобласць. Беларуская МЗС даслала літоўскаму боку ноту. Беларускі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў назваў крок Літвы правакацыяй, скіраванай супраць Расіі і Беларусі. Але навошта ўлады ў Менску ідуць на гэткае адкрытае пагаршэнне адносінаў з суседняю краінаю? Прычыны ў эфіры праграмы «Студыя Белсад» пералічыў дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Рэжым мэтанакіравана эскалюе сітуацыю, запускаючы альбо дазваляючы запускаць гэтыя шары, пераследуючы тры мэты. Гэта палітычная мэта, аказаць ціск на Літву. Маўляў, калі вы не будете са мной размаўляць, калі працягнеце ціснуць, то я буду ўсё больш і больш шароў запускаць. Другая мэта гэта ваенная, гэта праверыць сістэмы бяспекі. Тут яны могуць праверыць, як рэагуюць, як хутка рэагуюць, якія сістэмы абароны ёсць у Літвы. Ну і трэцяя мэта, якая афіцыйна публічная, гэта эканамічная, таму што менавіта праз гэтую кантрабанду Літва губляе мільёны еўра. Магчымы візіт папы рымскага ў Беларусь мусіць абмяркоўвацца з кіраўніком расійскай праваслаўнай царквы патрыярхам Кірылам. Пра гэта на сустрэчы падчас сустрэчы з пасланнікам Ватыкану кардыналам Клаўдыё Гуджэроці заявіў кіраўнік беларускай праваслаўнай царквы мітрапаліт Веніямін. Як адзначыў мітрапаліт, для Беларусі прыезд Льва XIV стане асаблівай падзеяй і важна, каб яго абмеркаванне адбывалася з улікам міжканфесійнага дыялогу. На сустрэчы гаварылі таксама пра становішча хрысціянаў на Блізкім Усходзе і прыгнёт украінскай праваслаўнай царквы. Суразмоўцы адзначылі, што ў Беларусі адносіны паміж праваслаўнай царквой і каталіцкім касцёлам застаюцца стабільнымі і даверлівымі. На беразе Чыгірынскага вадасховішча ў Кіраўскім раёне гарэла база адпачынку. Як паведамляюць ратавальнікі, пажар здарыўся ў харчовым блоку. На месца здарэння прыбылі 4 адзінкі тэхнікі МНС. Людзей у будынку на той момант ужо не было. Харчаблок згарэў цалкам, абышлося без пацярпелых, высвятляецца прычыны загарання. У Менск прыбыў міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў. Ён возьме ўдзел у міжнароднай канферэнцыі еўразійскай бяспекі. Таксама чакаецца прыезд кіраўнікоў МЗС Вугоршчыны, КНДР, М'янмы і В'етнаму. Усяго беларускае замежна-палітычнае ведамства анансуе ўдзел 40 краінаў і 7 міжнародных арганізацыяў. Тэма сёлетняй падзеі арганізатары заявілі глобальны сусветны беспарадак. Форум бяспекі пройдзе ў Менску ўжо 3-й раз. Улады называюць яго нейтральнай інклюзіўнай пляцоўкай для абмену думкамі. Звычайна на ім выступае і Александр Лукашенко. Міністэрства падаткаў і збораў асвойвае новыя тэхналогіі. Інспектары ведомства шукаюць цяпер парушальнікаў з дапамогаю дронаў пасля спецыяльнага рыхтавання і рэгістрацыі беспілотнікаў. Працаўнікі міністэрства атрымалі права кіраваць імі ў службовых мэтах. Дзякуючы дронам ужо выявілі факты нелегальнага рамонту аўтамабіляў, гандлю на стыхійных рынках і перавозу пасажыраў без дзяржаўнай рэгістрацыі. У адным з выпадкаў інспектары зафіксавалі, як індывідуальны прадпрымальнік узяў на працу 4 чалавек без афіцыйнага афармлення. Суд прызнаў яго вінаватым і прызначыў штраф. Мінпрацы скараціла пералік прафесіяў, на якія могуць наймаць іншаземцаў без абмежавання ўзгледзяшча абароны нацыянальнага рынку працы. Адпаведную пастанову апублікавалі на афіцыйным інтэрнэт-партале. Цяпер у дакуменце 29 прафесіяў і 18 пасадаў службоўцаў. У параўнанні з леташнім пералік скараціўся на 12 прафесіяў, а вось пасады засталіся без зменаў. Выключылі пераважна гарбарныя спецыяльнасці, якія ўнеслі ў спіс толькі летась. Па-ранейшаму без абмежаванняў можна будзе наймаць кіроўцаў, прадаўцоў, кухараў, швачак, а таксама аграномаў, інжынераў і медычных працаўнікоў.
Для ўсіх гэтых спецыяльнасцяў у Беларусі вялікі дэфіцыт кадраў. У Менску будзе ездзіць антынаркатычны аўтобус. Яго запусцілі па маршруце нумар 43, які ходзіць ад чыгуначнага вакзалу да Сцяпянкі. Акрамя спецыяльнай сацыяльнай рэкламы, якой аўтобус абклеены звонку і ўнутры, у салоне прысутнічаюць інспектары ў справах непаўналетніх, медыкі і валанцёры БРСМ. Яны не толькі распавядаюць пасажырам пра шкоду ўжывання небяспечных рэчываў, але і нагадваюць пра адказнасць за іх спажыванне і распаўсюд. У прапагандысцкім матэрыяле падкрэсліваецца, што крымінальны пераслед у такіх справах пачынаецца з 14 гадоў. Будет демонстрироваться профилактические видеоролики, а также звучать аудиозапись, которая будет напоминать в первую очередь родителям, на что нужно обращать внимание, чтобы дети не попали в преступные схемы. Аўтамабілі Джылі і Белджы можна цяпер набыць у Беларусі з дапамогаю крыптавалюты. Новы сервіс запусціў адзін са сталічных аўтацэнтраў. Абмен крыптавалюты будзе адбывацца са зніжанай камісіяй, але ўсе разлікі афармляюцца афіцыйна ў беларускіх рублях. Аўтацэнтр падкрэслівае, гэта не эксперымент, а паўнавартасны сервіс, што працуе ў межах заканадаўства. Куплю можна аформіць дыстанцыйна, без наведвання офісу. Для ўладальнікаў крыптаактываў дзеюць звычайныя цэны, зніжкі і бонусы. А калі грошай не стае, можна ўзяць крэдыт. Паводле прагнозаў прадаўцоў, неўзабаве кожны 10-ы Джылі або Белджы будуць купляць менавіта такім спосабам. Італьянскі візавы цэнтр у Беларусі зноў адкрывае запіс у жывую чаргу. Прыём новых чакальнікаў пачнецца 14 лістапада, але ўжо з абноўленымі правіламі. Падрабязнасці абяцаюць апублікаваць у найбліжэйшыя дні. У візавым цэнтры падкрэсліваюць, запіс будзе праходзіць паводле новай працэдуры, а онлайн-правяранне ў гэтым працэсе недаступнае. Пры гэтым для тых, хто ўжо запісаўся ў чаргу, дзеюць абмежаваныя тэрміны. Гэта датычыцца заяўнікаў з нумарамі ад 1 до 23 тысячаў. Нумары з 1 па 8 тысячны дзейны да 15 лістапада, а астатнія да канца года. Калі заяўнік не паспее падаць дакументы ў гэты перыяд, ягоны нумар анулюецца. Грыб эпохі адраджэння. Не, гэта не твор мастацтва, гэта рэальны, вельмі рэдкі і незвычайны арганізм, і яго шукалі грыбнікі ў беларускім лесе. Чым грыб унікальны і пры чым тут адраджэнне, распавёў сам грыбнік. Использовалась древесина, окрашенная мицелием этого гриба. Она обладает таким голубоватым красивым оттенком. Мастера использовали в 15 веке для инкрустации картин, фресок, мозаик и так далее. Эти грибы можно увидеть, их наличие в любое время года по вот этой голубой древесине, но плодовые тела, на них можно посмотреть только осенью. Сёння па краіне будзе пераважаць воблачнае надвор'е, месцамі пройдуць дажджы. Імавернасць ападкаў у сталіцы большая за 90%. Тэмпература да плюс 10. А больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат о 20-й гадзіне. Я ж з вами развітваюся, ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем на Ютубе. Але не забывайце пра лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.